Добрый вечер, шановное господарство. Вітаю вас на нашым штотыднёвым стриме вечаровым нядзельная вячэра. Адказваю на ваши пытанні, рассказываю розныя цікавосткі са здаровага ладу жыцця. Задавайте ваши тэмы, пытайце, пра што вам цікава, распавядайце, з якімі выклікамі вы сустракаецеся зараз у сваім паўсядзённым жыцці. Мы ўсё гэта можам з вами з задавальненнем абмеркаваць. Я спадзяюся, што у вас ужо ёсць загадзя падрыхтаваныя пытанні, і мы з іх бадзёра пачнем. Ну што, ці ёсць сёння што цікавага для абмеркавання, шановнае гаспадарства? Пра злішак інфы. Вельмі добры момант. Тут гісторыя вельмі падобная да атлусцення, ці ёсць такі нават тэрмін замежны інфаабісіці, то бок інфаатлусцення. Гэта тычыцца тых выпадкаў, калі залішак інфармацыі ён пагаршае нашае мысленне. У навуковых даследаваннях было паказана, што чым больш інфармацыі вам даюць, чым больш дробязяў вы даведваецеся пра нешта, тым больш пагаршаецца якасць вашых рашэнняў. І нам можа гэта здавацца дзіўным, бо рацыянальна здаецца, чым больш я даведаюсь пра нешта, тым лепшым будзе маё разуменне гэтага і прымаемае рашэнне. Але ў рэальнасці ўсё працуе наадварот. Чым больш інфармацыі, тым горш мы пра гэта разумеем, тым горшае рашэнне прымаем. Увогуле чалавечы мозг вельмі часта, калі гэта тычыцца сацыяльных розных рэчаў, асабліва дзе у нас добра працуе сацыяльная інтуіцыя ці ацэнка, вельмі добра працуе гэтак званы thin slicing. Гэта калі мы па вельмі невялічкай колькасць інфармацыі мы здольны добра зразумець, што адбываецца. І вельмі часта наша сацыяльная інтуіцыя у нас такая прынароджаная. Мы добра разумеем, што адбываецца, але потым самі сабе падманваем. І недарэмна вельмі шмат розныя ахвяры злачынцаў, яны інтуітыўна спачатку разумеюць, дзе падман, а потым дазваляюць ці сабе падмануць, ці гэтак далей. Таму вось гэты пэўны мінімум інфармацыі, яго павінна быць дастаткова, і это цалкам окей прымаць пэўныя рашэнні пры мінімуме інфармацыі. Таму што калі мы пачынаем капаць больш, то мы ці закопваемся ў дробязях і прымаем горшае рашэнне, ці падмяняем сваё дзеянне, спажыванне ўсё больш інфармацыі, і гэта насамрэч так вядзе да пракрастынацыі. То бок даведаюся пра гэта лепш, больш гэта формы пракрастынацыі. Ну і, безумоўна, лішак інфармацыі вядзе да паралічу, да атлусцення. Ведаеце, як пра сараканожку гэта гісторыя, калі спыталі, а як табе атрымоўваецца адразу ўсе 40 сваіх ног адначасова рухаць, і яна не змагла нават крок уступіць. Так часам і мы. Таму пэўныя ліміты тут важна ўстанавіць, і гэта ж тычыцца таксама здаровага ладу жыцця. Ну, ведаеце, людзі там чытаюць кнігі, паглынаюць у нейкія дробязі, спрабуюць там нейкія там кетагены, а насамрэч базы ніякай не зроблена. То бок думаць, ці варта прымаць гэтую дабаўку ў гэтай дозе, ці нешта далей. Чалавек, які там не можа нармальна выспацца, ці не мае ні пэўнага мінімума фізічнай актыўнасці, ну гэта проста бессэнсоўная лухта. Бессэнсоўная лухта. І не варта нават на гэта губляць свой час. Так, яшчэ ёсць пытанні. Кажуць, што малако шкодна для дарослых, ці можна ўжываць кісламалочныя сыры, ці лепш адмовіцца усіх малочных прадуктаў. Ну, малако самі па сабе не шкодна. Давайте з вами ўвогуле такое вось правіла разглядзім. Ніводны з прадуктаў ён не шкодны, калі у вас на яго няма выразнай алергіі. Шкодным бываюць паттерны ўжывання прадуктаў ці заканамернасці. То бок, глядзіце, вы прыйшлі раз на месяц і з'елі нейкі, не ведаю, там бургер ці нейкую піцу. Ці будзе вам яна нашкодзіць? Агульнае пытанне не. Сапраўды яна вам не нашкодзіць, і вы гэтую шкоду не зможаце зафіксаваць навуковымі метадамі. А калі вы будзеце тую ж самую піцу есці
3 разы, 4 разы на тыдзень, ці будзе нам шкодзіць? Зразумела, так. Дык што шкодзіць? Сама па сабе піца ці паттерн ужывання піцы? Паттерн ужывання піцы. Тое ж самае, калі мы кажам пра пэўныя прадукты, сам па сабе прадукт, ён, які прадаецца ў крамах, ён малаверагодна, што шкодны сам па сабе. Шкодны менавіта яго паттерн ужывання. Дык вось, калі зараз малако, яно падверглася такой, у чым асаблівасць малака? Таму што малако, яно вытворчасць сельскай гаспадаркі, якая ў шмат якіх краінах, гэта фермеры, дарэчы, і ў ці калгасы, ці ў Беларусі, ці ў ЗША, якую падтрымлівае, напрыклад, фермераў сваіх фундацыямі, фінансаваннем грошай, ці ў Францыі, дзе таксама атрымоўваюць пэўную падтрымку. Яны шукаюць пэўны рынак збыту. І таму гэта вытворцы лабіруюць уключэнне сваіх малочных прадуктаў у розныя схемы харчавання як абавязковыя. Гэта яшчэ пытанне, безумоўна, лабізму. Тут ёсць, напрыклад, пра малочныя прадукты два вельмі кур'ёзных выпадкі. Памятаеце, есть такі Альенде, быў такі левы сацыяліст перад Піначэтам ці пасля яго, ну нешта такое. Ён быў такі фанатам малака, і вось усім дзецям трэба піць малако. І індейцаў у Латынскай Амерыкі, тады там ён дзяцей, ён насильна прымушаў піць малако, а ў іх была непераноснасць лактозы генетычная, шмат у якіх індейцаў у Лацінскай Амерыцы. І яны проста пачыналі дзеці хварэць і паміралі. Ось так прыклад малошкі. Ці, напрыклад, фандзю. Ведаеце, што фандзю, калі вы макаеце ў сыр і з'ядаеце, якое лічыцца такой рысай нейкай швейцарскіх кухні, насамрэч была прыдумана маркетолагамі для таго, каб неяк пазбавіцца ад лішкаў сыра, які ўзнік з-за пэўных рынкавых пературбацый. Вось. Ідэя агульная, каб вы проста больш з'ядалі малочных прадуктаў. Вось. Таму, калі вы проста выпіваеце часам... Дарэчы, што тычыцца традыцыйнай беларускай кухні, у беларускай традыцыйнай кухні малако ўжывалі, але само па сабе малако лічылася дзіцячай ядой, а дарослымі ўжывалася толькі крыша, каб забяліць. Ці беларускі такі тэрмін падсівіць. Падсівіць нешта малаком, гэта крышачку дадаць, каб змяніць колер, напрыклад, колер кашы, ці падсівіць малаком пэўны суп і гэтак далей. Вось традыцыйнае ўжыванне малака. Таму, калі вы крышку дабаўляеце, няма ніякай праблемы. Калі вы п'еце яго, як і любыя вадкія калорыі, ёсць, пэўныя, я думаю, пэўныя ёсць праблемы. Тое, што тычыцца сыроў, там для смаку гэта окей, калі вы дабаўляеце менавіта, ведаеце як. У вас ёсць цёрка, і вы цёркай крышачку дадалі зверху, такой як стружкі настругалі, сыру. Гэта смачна, гэта клас, гэта можна. Але калі вы бярэце кавалак сыру і пачынаеце есці сыр, ці, як ведаеце, на піцы наліваюць вось гэтыя сырныя прадукты, проста заліваюць тоўстым такім слоем, дзе вельмі шмат тлушчу, між іншым. Гэта, канешне, не самы здаровы паттерн з'ядання сыроў. Таму гэта, калі для смаку, як дэсерт адносіцца да сыроў, гэта цалкам окей. Цалкам не вельмі тлусты творог, таксама дапушчальная форма, толькі не з варэннем, а, напрыклад, са свежымі фруктамі, гэта нармальны варыянт. Вось. Таму, як зрэдку для разнастайнасці, гэта цалкам дапушчальная гісторыя. Так, наступнае пытанне. Гарбата цікава адразу пасля ўжывання ежы. Гэта не шкодна ці шкодна? Узнікае такое пытанне. У большасці выпадкаў гэта не шкодна, ёсць гісторыі, калі можа быць гэта шкодным. Гэта будзе, напрыклад, шкодным, калі у вас нізкі ўзровень жалеза, і вы прымаеце нейкія дабаўкі, магній, кальцый, любыя двухвалентныя мінералы. Магній у нас ёсць, жалеза, так? І трохвалентныя. Тады, напрыклад, калі вы будзеце запіваць ваши саплементы жалеза, у вас яно засвойвацца практычна не будзе. Таму што тыя таніны, якія такія дубячыя такія злучэнні, якія атрымліваюцца ў гарбаце і каве, яны цалкам звязваюць жалеза і пераводзяць яго ў нерастваральную форму, якая вельмі цяжка практычна не засвойваецца нашым арганізмам.
Ну вось у гэтым выпадку гэта, конечно, не пажадана. Увогуле, калі пра жалеза казаць, дык там шматлікія размовы, што ў мяне не засвойваецца жалеза, яны часцей звязаны не з анатамічнымі асаблівасцямі, а з пэўнымі таксама патэрнамі харчавання. Напрыклад, людзі запіваюць жалеза, калі шмат кашы, ці хлебцамі нейкімі заядаюць, ці запіваюць жалеза гарбатай. Ну, там яно, зразумела, будзе засвойвацца не вельмі. Так, яшчэ пытанне. Ці можна неяк панізіць тэстастэрон без лекаў? Маю сіндром полікістозных яечнікаў, і калі гармоны не прымаю, ён падвышаецца зноў. Трэба разбірацца, якая менавіта форма СПКЯ, куды б я глядзеў. Большасць форм сіндрому полікістозных яечнікаў, гэта яны звязаны з інсулінарэзістэнтнасцю, і то бок ваши яечнікі, яны павышаюць, выпрацоўваюць андрагены, менавіта за змену інсулінарэзістэнтнасці. Таму тут вельмі добра працуе такі павышэнне агульнага ладу жыцця, больш фізічнай актыўнасці, безумоўна, і такое больш асцярожнае харчаванне накіравана на тое, каб павысіць адчувальнасць да інсуліну. Ну, вось гэта найперш. Існуюць і некаторыя іншыя генетычна абумоўленыя формы сіндрому полікістозных яечнікаў, безумоўна, і гэта важна. І там, канешне, будзе цяжэй. На што я хачу звярнуць вашу увагу, шаноўныя? Вельмі важна нармалізаваць узровень андрагенаў тэстастэрону, калі у вас ёсць сіндром полікістозных яечнікаў і вы плануеце цяжарнасць. Гэта насамрэч вельмі важна, таму што ўвесь гэтыя парушэнні гармонаў падчас цяжарнасці вельмі сур'ёзна ўплывае на рызыку многіх захворванняў. І, безумоўна, аўтызм, калі мы пра яго кажам, яго асноўная прычына – гэта якраз падвышэнне ўзроўню тэстастэрону і андрагенаў падчас цяжарнасці ў жанчыны. Нумар 1. То бок, існуюць, конечно, пэўна там генетычная схільнасць і гэтак далей. Так, гэта ўсё слушна, але непасрэдная прычына, якая запускае развіццё аўтызму, гэта, безумоўна, ўзровень тэстастэрону у амніятычнай вадкасці ў крыві жанчыны падчас цяжарнасці, што было шматлікі даказана. Канешне, павінна быць пэўна генетычная схільнасць, там шмат фактараў, але між іншым. І рост аўтызму, ён вельмі проста тлумачыцца без аніякіх. Гэта адно з праяўленняў павышэння вагі вісцэральнага атлусцення ў свеце. Тое ж самае, як той самы вядомы спермагедон у мужчын, так? Гэта ўсё праявы лішняй вагі. Глядзіце, як гэта працуе. Лішняя вага, інсулінарэзістэнтнасць. У жанчын інсулінарэзістэнтнасць вельмі часта рэалізуецца менавіта як клеткі яечнікаў пачынаюць выпрацоўваць больш тэстастэрону, так яны адказваюць на інсулінарэзістэнтнасць. І гэта падвышае у дзяцей рызыку аўтызму. Чым вышэй тэстастерон, чым вышэй рызыка, плюс павінна быць генетычная схільнасць да гэта. Ну, а чаму у мужчын падае таксама ўзровень тэстастэрону і канцэнтрацыя сперматазоідаў, гэта так званы спермагедон, які адбываецца, гэта, безумоўна, таксама адна з прычын, гэта банальнае вісцэральнае атлусценне. Не нейкі там пластык, не нейка там гісторыя, ну, ўсё прасцей. Тут жывот, няма таліі, вісцэральны тлуш, і ёсць такі хітры фермент араматаза, які існуе менавіта ў вісцэральным тлушы, і гэты фермент ввогуле робіць проста страшныя рэчы з нашымі палавымі гармонамі. Глядзіце. У мужчыны гэты фермент араматаза, які існуе, нагадаю, толькі ў вісцэральным тлушы. Не ў падскурным тлушы, а ось тут, які ў жываце схаваны, ў печані гэты тлуш. Дык што ён робіць у мужчын? У мужчын ён тэстастерон расшчапляе, ператварае ў эстрагенападобныя злучэнні, то бок мужчыны такія крышку становяцца жаночымі, а у жанчыны гэта вісцэральнае атлусценне, яно падвышае ўзровень тэстастэрону. І вы бачыце вось з такімі жыватамі, так, да? Калі мы паглядзім, напрыклад, 18 гадоў, мужчыны такія больш маскулінныя, жанчыны больш фемінныя, паглядзім, праходзіць 15 гадоў, усе набіраюць вісцэральнае атлусценне, і што адбываецца? Мужчыны становяцца больш фемінныя, жанчыны становяцца больш маскулінныя. То бок тут няма ніякіх спецыяльных сакрэтных партый, гендернай, ўсё гэтай штукі. Гэта дысбаланс гендерных гармонаў, проста выкліканы менавіта простымі біялагічнымі з'явамі, і нічым тут
тлумачыць гэта проста не варта, бо гэта залішняе тлумачэнне. Менавіта за атлусценне мы зараз з вами бачым, адбываецца таксама не вельмі прыемная гісторыя, якая будзе тычыцца нашых з вами дзяцей. Гэта менавіта больш ранняе наступленне менархі ў дзяўчынак. Бо калі чалавек, напрыклад, сталее, як у дзяцей запускаюцца ўсе гэтыя палавыя працэсы, пубертатныя, ведаеце, крытычным механізмам, які запускае працэс палавога развіцця пубертатнага, я маю на ўвазе, у дзяцей з'яўляецца колькасць тлушчу. То бок дзіцёнак расце, раз колькасць тлушчу дасягае пэўнай крытычнай адметкі, і гэта запускае выпрацоўку палавых гармонаў. І ў чым праблема, які жах апынулася зараз з дзіцячым атлусценнем? З-за таго, што дзеці проста больш тоўстыя, набіраюць больш тлушчу, гэта іх празмерны тлушч пераводзіць да вельмі ранняга палавога сазравання. Менархія ў дзяўчынах запускаецца на год, на 2 яшчэ раней. І мозгам яны яшчэ не дазрэлі, а ў іх ужо вся работа іх палавой сістэмы ўжо працуе вельмі моцна і надта рана. Нема ніякага самакантролю ў галаве і гэтак далей. А прыходзяць розныя дурні, пачынаюць, ось там расленне грамадства, ла-ла-ла-ла-ла. Просто есть вельмі простыя, безумоўна, біялагічныя прычыны, на якія трэба глядзець у першую чаргу, а не хадзіць і паказваць пальцам, вось вы людзі такія вось дрэнныя, так сабе паводзіце. Бо, безумоўна, любыя паводзіны, яны маюць пэўны біялагічны базіс. Ну, вось такая вось гісторыя. Доўгая. Так, задавайце ваши пытанні, шановне гаспадарства. Так, колькі каштуе аліўкавы алей у Кіпры? Зараз скажу, падаражаў вельмі. Калі яшчэ можна было знайсці за 7 еўра літр дзесьці, такога якаснага халоднага першага аджыму, ну, дык зараз можа ўжо 10 ці 12. Для фанатаў у нас ёсць вельмі круты сорт, называецца хай-фенолік, то бок высокофенолавы. Гэта спецыяльны сорт, які вырошчваецца у вельмі сухіх месцах пад сонцам, вельмі маленькіх такіх алівах, і ён утрымлівае удвая большую колькасць вось гэтых менавіта олеокантал і олеуропіін. Гэта такія рэчы, вось калі вы нюхаеце ці каўтаеце аліўкавага алея, вам хочацца так пячэ горла, вам хочацца кашлянуць. Дык вось, чым больш пячэ горла, і калі вы кашлянули 2 разы, гэта падказвае на высокую якасць аліўкавага алея. Таму што ўся карысць менавіта ў гэтых олеопентал і олеуропіін называюцца, 2 такія хітрыя рэчывы. І ўвогуле у аліўкавым алеі яны ўтрымліваюцца не толькі, дарэчы, у масле, але і ў лісце. Таму такі танны спосаб, калі вы проста возьмеце, вось аліўка расце, проста сарвеце і засушыце лісты і зробіце себе гарбату, карысць будзе такая ж самая, але нават без наяўнасці розных там калорый. Канешне, яшчэ вось ёсць у нас у Кіпры ёсць яшчэ мясцовы алей, які проста на разліў прадаецца мясцовымі кіпрыётамі і грэкамі, але насамрэч не так вельмі як добрых, яны самі робяць. Але, ну так, я крыху пабойваюся, канешне, бо так люблю гэты працэс хоць крышку кантраляваць. А гэта такі свой вясковы нашмат танней, канешне. Так, практыкую інтэрвальнае галаданне, Павел піша. 16/8. Сняданак і абед атрымліваюцца вельмі аб'ёмнымі, пераяданне 2 разы на дзень, а ці пераяданне вядзе з праблемамі да ЖКТ ці да анкалогіі ці не. Для мужчын 2 разы на дзень гэта цалкам нармальна. Тое, што яны атрымліваюцца аб'ёмнымі, гэта окей, а ніякай праблемы няма. Вось, таму практыкуйце з чыстым сумленнем і са спакоем, усё добра, вам гэта будзе карысна. Так, ці варта, ці не варта беларускія сыры? Цяжка сказаць, на жаль, калі вельмі вялікая колькасць сыроў, якія на дзяржаўных прадпрыемствах, ну, прыватных ужо у нас практычна ўсё закрылі, яны не вельмі высокай якасці, на жаль, так. Так, добрый вечар, бегаю ўжо больш за 3 гады, 3 разы на тыдзень, пульс часта бывае і 180, нават калі бягу вельмі павольна
ён не падае ніжэй за 147 удараў. Як жа паменшыць? Попробуйте праверыць, ёсць такі адзін добры паказчык, наколькі, для ўвогуле гэта для ўсіх, праверыць свае работу сэрца, як хутка падае пульс, калі вы спыняецесь, напрыклад, бегці фізічную актыўнасць. І там, дарэчы, падзенне пульсу за 1 хвіліну, пасля таго, як вы проста сталі і спынілі актыўнасць, гэта вельмі добры паказчык. Ну, насамрэч, не ніжэй за 147, ну, даволі высока. Трэба ведаць, які у вас пульс пакою. Андрэй, спартыўнае сэрца, займаюся трэнажорцы, ЧСС 49, адчуваць сябе выдатна. Я думаю, тут усё нормально. Таксама. Ну, вось. Калі турбуюць пэўныя яшчэ праблемы, калі у вас існуе, што зрабіць там з сэрцам увогуле, ці сасудамі, як праверыць? Насамрэч, добрае пытанне, таму што ў Беларусі для мужчын і жанчын сэрца гэта наш першы коннік апакаліпсіса. Ну, глядзіце, калі казаць увогуле пра старэнне, у нас ёсць некалькі хвароб, якія нам трэба пераадолець. Ну, першае, гэта там дыябет, які тычыцца. Зараз для нас таксама актуальны. Дыябет, раз. Пасля хваробы сэрца пераадольваем, потым рак, потым дэмэнцыя. Вось у нас ёсць 4 нашых конніка апакаліпсіса, з якімі нам важна разабрацца. У Беларусі, сказаць шчыра, з хваробамі сэрца ўвогуле труба, асабліва для мужчын. Мужчыны паміраюць вельмі рана, абсалютна не займаюцца сваім сэрцам і гэтак далей. Для жанчын гэта таксама мега актуальна. Ну, дык што зрабіць? Першыя, якія аналізы давайце прабегземся. Першы, гэта, зразумела, ваш ліпідны профіль. То бок тады ў табе сходзіць халестэрын добры, дрэнны, то бок высокай ці нізкай плотнасці, трыгліцэрыды, яшчэ часам робяць апаліпапратэін А і Б, таксама вельмі добрыя маркеры. Маркер С рэактыўны белок, ультраадчувальны тэст, ён паказвае ўзровень запалення, вельмі важны маркер. Ну, вось гэтая гісторыя, калі так казаць, і трэба УЗІ зрабіць. УЗІ можна зрабіць сасудаў шэі, і вы мераеце такую, у соннай артэрыі вы мераеце такую штуку, якая называецца таўшчыня комплекса інтымамедыя. Гэта таўшчыня абалонкі сасудзістай, але яна паказвае ўзровень развіцця ці адкладання халестэрыну на ўсіх сасудах. То бок гэта такі біялагічны маркер вельмі важны. Вось, чым ён танчэйшы, тым вы здаравейшы. І самае, што клёвае, калі вы пачынаеце актыўна займацца здаровым ладам жыцця, ён можа нават патанчацца. Калі у вас ёсць праблемы з рытмам сэрца, ці вы асцерагаецеся, тут вельмі проста холтер, цягаеце яго за сабой, і тады ўжо па аналізах глядзіце, колькі там якіх арытмій. Калі вам цікава яшчэ больш даўжэй зазірнуць, ёсць крышку дарагі такі і рэдкі тэст, але ён супер дакладны. Называется тест на коронарный кальций. Это томограф, компьютерный томограф. И он вымярае маленькие частицы кальцию. Дзе кальций откладаецца ў сэрцы? Там, дзе толькі-толькі пачынае зараджацца пэўная бляшка. То бок вы яшчэ нават УЗІ не ўбачыце, ніхто яшчэ не бачыць. Але дзесьці ў сасудзіках ужо яны пачынаюцца. Из-за таго, што кальцый гэта як соль метал, ён можа распазнавацца камп'ютэрным томографам. І у вас ёсць індекс коронарнага кальцыю, такая велічыня ад 0 до 1000, бачыце, які разбег, там у дзіцёнка 0, яго кальцыя ўвогуле тут няма у сэрцы. І чым больш гэта гісторыя, тым інтэнсіўней павінна быць прафілактыка. Чым круты паказчык коронарнага кальцыю, тым, што людзі, напрыклад, 30-50, у іх няма фактараў рызыкі, нармальны артэрыяльны ціск, нармальны халестэрын, але мы не ведаем, ці нешта дрэнна адбываецца ў нашым сэрцы, ці не. Дык вось, вы зрабілі коронарны кальцый, і часам бывае, што існуе пэўная кагорта людзей, у якіх абсалютна нармальны аналіз, але ўжо ўсё сэрца ўжо ў бляшках. То бок для такіх людзей патрэбна вельмі агрэсіўная прафілактыка, актыўная паніжэнне халестэрыну не проста да нормы, а да супераптымальнай нормы. Вось. Як пазбавіцца здуцця жывата? Існуе даволі шмат прычын.
ад даволі банальных, напрыклад, такая як аэрафагія. Ведаеце, калі вы хутка вельмі ядзіце і не перажоўваеце дастаткова добра, вы можете заглынуць літр ці 2 літра паветра падчас яды. Ведаеце? Здаецца, як мы можам, але зробім здымак, і тут у нас просто раздутыя кішкі, мы нешта хлытаем воздух. Ці асабліва людзі такога схільнага халерычнага ці крышку істэроіднага складу вельмі шмат могуць наглытацца паветра. Потым яно баліць, зразумела. Ці высокая скорасць, хуткасць ежы таксама ўплывае. Ці, напрыклад, пэўна неперанасімасці з газаўтварэннем падвышаным. Існуюць розныя рэчы, якія могуць выклікаць такое ўздуцце жывата. Раскажу пра сабе. У мяне, напрыклад, ёсць уразлівасці. Гэта, напрыклад, салодкія персікі ці салодкія грушы. Просто труба. Дастаткова мне з'есці больш за 2, все. Андрусь да пабачэння. Просто ўздуццё жывата, ўсё гэта газы і гэтак далей. І асабліва, ведаеце, цяжка ўтрымацца, калі сапраўды свежыя з дрэва нейкія фермерскія грушы, якія я грушы вельмі люблю, больш люблю, чым за яблыкі нават. І вось у мяне такое вось пракляцце. Гэта звязана з тым, што пэўныя, асабліва калі мы кажам пра нейкія арганічныя рэчы, у кагосьці гэта капуста можа быць, у кагосьці цыбуля. Яны маюць схільнасць падвышаць газаўтварэнне, і гэта прыводзіць. Як гэта зрабіць? Даведацца, што менавіта ў вас выклікае, трэба проста элімінацыйная дыета. Гэта такі агульны прыклад у дыеталогіі. Прынцып вельмі просты элімінацыйнай дыеце. Павінна быць две ўмовы выконвацца. Умова першая. Калі вы уводзіце гэты прадукт, у вас існуе сімптом. Калі вы выбіраеце гэты прадукт, у вас знікае сімптом. І калі дзве ўмовы гэта выконваюцца, то з вялікай верагоднасцю вашыя сімптомы выкліканы спажываннем менавіта гэтага прадукта. Так, пасля кавы, колькі пачакаць, як ужываць жалеза, 1,5 гадзіны хопіць, думаю. Так, схаваная біялагічная энергія чалавека, спагада да спажывання менш калорый. Не зусім зразумеў пытанне, растлумачце мне, калі ласка. Ці можна набраць дзённую норму бялка з яды? Якая дзённая норма для мужчыны 40 гадоў? Цалкам можна дзённую норму з бялка з яды набіраць. Гэта абсалютна нармальна, нічога незвычайнага тут няма. Вось. Што яшчэ сказаць? Што увогуле няма відавочных доказаў для пераваг, калі вы з'ядаеце больш 1 грам на кілаграм масы цела. Гэта норма, якую мы кажам, для людзей з не надта вялікім атлусценнем. Калі у вас вельмі вялікае атлусценне, вам трэба лічыць па іншай формуле, мы лічым тады спажыванне белку па сухой масе цела. Крышку там іншая формула, то бок мы аднімаем ад вашай вагі масу тлушча і лічым крышачку інакш. То бок, калі вы сярэдні чалавек важыце 70 кг, для вас трэба з'есці 70 грам белку. Вось. Для мышчнага росту гэта хопіць безумоўна. Звычайнага. Большая норма спажывання, якія раюцца, гэта прафесійных атлетаў, з якіх там трэніруюцца, які там просто па 5... Так, здаецца, аднавіўся этэр. Так, больш высокія нормы, яны большасці людзей не дадуць ніякіх пераваг. Я не раю розныя там шейкеры, розныя сумесі, увесь гэты спартовы камбікорм горшы за звычайныя яйкі, рыбу ці птушку. Скажыце, калі ласка, экстракт алівы саплемент будзе добра? Можна прафілактычна. Падкажыце, як найлепш атрымліваць вітамін D ад сонца. Найлепш, каб не згарэць. То бок, безумоўна, 11 і пасля 3. Моя котка набрала вагу, ды я пару кілаграм набрала. Як вы лічыце, для жывёлы таксама мусіць працаваць інтэрвальнае харчаванне? Прабачце, калі пытанне няўмеснае. Чаму? Пытанне, наадварот, вельмі добрае. Таму што, цікава, згодна навуковым даследаванням, вага нашых хатніх гадаванцаў цалкам каралюе з вагой гаспадароў. Гэта яшчэ таксама цікавая ілюстрацыя біялагічных і генетычнай схільнасці да тлусцення. Ведаеце, па ўсім свеце, як толькі гаспадары набіраюць вагу, ці калі гаспадары такія
з вагай адразу і хатнія гадаванцы, і каты і сабакі таксама пачынаюць важыць больш. Гэта звязана з тым, што мы падсвядома пачынаем іх проста перакормліваць, менавіта спрабуючы нешта больш ласункаў, больш смачнае, а паспрабуй яшчэ. То бок мы транслюем на жывёл свае харчовыя звычкі, таму яны набіраюць вагу. Вось. Даходзіць нават да таго, што ў ЗША ёсць спецыяльна адмысловыя праграмы, сумесныя праграмы пахудзення для сабак, катоў разам з гаспадарамі. Уяўляеце, што бывае? Таму патрэбна не жывёле інтэрвальнае харчаванне, а самому гаспадару найперш. А ветэрынары, яны здаўна ведаюць простае правіла: раз на тыдзень, содзень не кармі ката ці сабаку, яны будуць жыць лепш і даўжэй. Гэта вельмі старое правіла ветэрынарыі. Так, ці нармальна есть кожны дзень 2 смажаных ці вараных курыных яйкі? Можна і 3, але я раю праз дзень. Ну, просто каб было нейкая верагоднасць. У цэлым даследаванне, магу сказаць лічбу, даследаванне паказала, што спажыванне 12 яек на тыдзень дакладна не нясе ніякай рызыку падвышэння халестэрыну ці праблем для сэрца. То бок, бачыце, вы цалкам гэта знаходзіце амаль у бяспечнай гісторыі. Што натхняе рабіць бясплатныя этэры? Падтрымка, размова. Мне цікава адказваць на пытанні, мне гэта самому падабаецца найперш. Вось. Не ўсё. Часам, ведаеце, хто коучыць і займаецца кансультацыямі, яны ведаюць, што часам кліентам трэба даплочваць. То бок прыходзіць кліент, і ён задае табе такія цяжкія пытанні ці такія выклікі, што ты пакуль разбіраешся ў яго праблеме, то ты просто сам вымушаны нешта вывучыць, штосьці даведацца, штосьці раскапаць. І гэтым і цікава праца таксама і лекара, з тым, што кожны твой пацыент, ён найперш адукоўвае цябе і раскрывае пэўна нейкае новыя нюансы, новыя адценні таго, што ты не ведаў раней. Кожны чалавек табе настаўнік найперш. Так што вось такая гісторыя. Ці ёсць у вашай сям'і нядзельная традыцыя? Мы падарожнічаем звычайна, заўсёды. Ну вось. Таму, звычайна, гэта нейкае падарожжа ў новае месца. Так, ну, наш час ужо падыходзіць да канцу. Дзякую, сёння было больш цікавых пытанняў. Я спадзяюся, што здолеў на іх адказаць і даў вам нейкія практычныя парады, ці як мінімум у які бок глядзець. Добрага ўсім працоўнага тыдня, шаноўнае гаспадарства. Жадаю вам добра развівацца і станавіцца здаравей і мацней. Так, а пытанні, на якія зараз з'явіліся, не паспеў адказаць, давайце іх перанясем на наступны эфір. Да пабачэння.